У эфіры паравядаўца Евген Волошин. Шановная публіка, выхожу у эфір у такіх экзатычных інтэр'ерах. Месца такое, насамрэч, здавалася б, звычайнае, банальнае, а вось для нас не банальнае, таму што уздоўж узбярэжжа Чорнага мора, Балгарыя, Румынія, возьмем Малдову, Украіна, Беларусь, краіны Балтыі, краіны Скандынавіі, якія маюць выхад да Балтыйскага мора, абарончы пояс Еўропы. Калі все для нас складзецца спрыяльным чынам, вось канцэпт будучыні Беларусі, так? Як аднаго з самых важных элементаў гэтага абарончага пояса, калі ўсяго гэтага не здарыцца, калі заходнія палітыкі не возьмуцца за галаву, то не толькі для Беларусі, для ўсёй Еўропы, для ўсёй заходняй цывілізацыі ўсё скончыцца катастрофай. Таму што я меркаваў, што ў 22-м годзе, вось калі здарыўся это напад на Украіну, і ён праваліўся, захлебнуўся, што скарыстаюцца этой сітуацыяй для того, каб проста Расію паставіць на калені краіны захада моцныя. Не скарысталіся. Потым быў контрнаступ 23-го года, я вось быў ужо перакананы. Год таму я яшчэ меў такія спадзевы абсалютна шчырыя, што відаць вот тая карцінка, якую мы бачым, яна не аб'ектыўная, відаць, нейкія казыры ў калодзе прыхавалі, вот зараз яны лупануць па Расіі. Тым больш такая магчымасць украінскімі рукамі. Самім не трэба, толькі зброю давай, фінансуй. Это ж інвестыцыя, каб потым на цябе не напалі. Не, гэтага не адбылося, аказалася, і планы былі злітыя ў Расію датычна контрнаступа. Відаць, у эшелонах украінскай улады агентура сядзіць і ўвогуле паўсюль агентура. Правільна кажа Зянон Станіславович Пазняк. Зараз 24-й год, ведаеце, ўжо не да жартаў, што тычыцца многіх еўрапейскіх дзяржаваў. Калі ласка, вось вам Рэспубліка Беларусь, проксі Расійскай Федэрацыі. Ядравая зброя ёсць, яна няма, заява пра намер ёсць, што нібыта ёсць зброя. Все, могуць лупануць, значыцца, з беларускай тэрыторыі, альбо нават увогуле там нават з самалёта ударыць. Вось калі што, бейце в адказ па Беларусі, это яны вінаватыя. І якой бы ни была вайна, сыйдуцца на нашай тэрыторыі, небяспечная вельмі сітуацыя. А все это можна было прадухіліць тады ў 22-м годзе. І не была бы Польша пад небяспекай, краіны Балтыі, ды ўвогуле, разумееце, і Нямецчына, не проста так яны ўжо шум падымаюць і наўпрост кажуць, што вялікая рызыка для Еўрасаюза, значыцца, і для іх. І Францыя, і нават Брытанія у кантэксце магчымай ядравай вайны. Так што сітуацыя будзе гэта вырульвацца, тут ты проста ад гэтага нікуды не дзенешся. Нават калі это все будзе адцягвацца вельмі надоўга, што-небудзь здарыцца, стрэл тактычнай ядравай зброі, і все адно яны будуць вымушаныя дзейнічаць. А чаму не дзейнічаюць? Я вот усё гадаў. Так, няўжо все купленыя? На рацыі выйшла моя гутарка з Дмітрыем Балкунцом. Можа быць, многія зараз пачнуць крытыкаваць, скажуць: Балкунец агент Масквы. Мы шукалі магчымыя нітачкі, не знайшлі, чаму Балкунец агент Масквы. Нармальны Дмітрый хлопец, мне здаецца. Вось, ён дасціпна і ёмка выказаўся датычна заходніх палітыкаў. Чаму такая сітуацыя? Чаму шанс за шансам былі страчаныя? Калі еўрапейскія краіны будуць працягваць размаўляць з Лукашенко на мове гандля, такой на гандлёвай мове, то ён будзе працягваць гэтую гульню. Я лічу, што з ім патрэбна размаўляць на мове вельмі жорсткай. Сёння ў еўрапейскай палітыкі ўвогуле няма палітыкаў узроўню Маргарет Тэтчер, таму што яна размаўляла з Лукашенко вельмі хутка, вельмі жорстка, і быў бы нейкі вынік. Ужо даўно вяліся гутаркі, там, значыцца, ордэр на арышт Лукашэнкі. Паўгода ўжо вядуцца такія размовы, так? Даруйце, калі ласка, чалавек сапраўды забойца, так? Дыктатар, крывавы дыктатар. Калісьці это так вось нават пасміхаліся, калі такія фармулёўкі гучалі. Сёння ўжо не да смеху, это абсалютная праўда. І сітуацыя дайшла, што ён вось-вось будзе датычны да ядравага ўдару. Беспрэцэдэнтная падзея. Чаму ордэр не выдаюць? Патлумачце, калі ласка. У каждой страны есть свои интересы, и в этой ситуации я подчеркиваю свою мысль. В Европе сегодня нету Маргарет Тэтчер. Есть торгаши, политики и популисты, которые меняются каждые полгода правительства в разных странах. И приходят новые, пытаются что-то наладить, торговлю, прочее, и им бывает не до Лукашенко. И белорусская повестка, никто не живет в Европе, по большому счету, кроме там приграничных стран.
тая сітуацыя, якая склалася з гэтымі невыкарыстанымі магчымасцямі ў 22-м годзе, у 23-м годзе, ну яна вядзе па сутнасці далі з попелу ўвастаць Расіі, Кітаю, у якога былі праблемы там пасля ковіду, пасля там вот этих вот эканамічных крызісаў, там банкаўскі, будаўнічы крызіс былі, узрошваюць монстра. Ды яшчэ гэты монстр са звар'яцелымі проксі-дзяржавамі, і гэты монстр з ядравай зброяй, небяспечная сітуацыя. А Захад і асабліва сярэднестатыстычныя людзі, ну, не могуць прыняць гэты статус КВО, не могуць як бы з гэтым змірыцца, як бы не могуць пазбавіцца гэтай інфантыльнасці. Ну, стейкхолдеры пачынаюць дзейнічаць, ужо разумеюць усе небяспекі. І вось вы ведаеце, што прайшоў у Швейцарыі глобальны саміт міру. Нічога там экстраардынарнага не здарылася абсалютна, таму што это была такая ідэя Зеленскага, значыцца, заручыцца падтрымкай, угаварыць, патлумачыць краінам глобальнага поўдня. Глобальны поўдзень, это калі паглядзець на мапу, тое, што знаходзіцца на поўдні, апроч такіх вельмі развітых дзяржаваў, як Ізраіль, там Новая Зеландыя, Аўстралія. Но нічога не выйшла, нармальна. Расія і Кітай з імі папрацавалі. Тыя краіны, яны глядзяць на Расію і на Кітай, і нічога там такога не выйшла. Іх угаварыць нейкім асаблівым чынам. Нейкія там рэзалюцыі не самыя сур'ёзныя. Значыцца, штосьці там не ўжываць ядравую зброю, Запорожскую АЭС вярнуць Украіне пад кантроль. Нічога сур'ёзнага. Ну, а сапраўдныя стейкхолдеры, ЗША, Францыя вельмі здзіўляе, Нямецчына, яны пачалі дзейнічаць. І вы разумееце, я раней ўжо пра гэта размаўляў, пра дазвол біць заходняй зброі па тэрыторыі Расіі. Пуціну адказ пачаў пагражаць, што глядзіце там на маленькія краіны з вялікай шчыльнасцю насельніцтва, з намёкам, што ядравай зброяй ударым, мяркуючы па ўсім з Беларусі. А Захад, все, яны не прагінаюцца, так? Тыя ж французы і амерыканцы. Ну, добра, вы толькі не біце па Крамлю, толькі не біце па Крамлю. То бок ужо атрымліваецца все, можаце біць дзе заўгодна, вы толькі не біце па Крамлю. І разумееце, гэтыя тренды все. Шалі вагаў пачынаюць на іншы бок схіляцца. Гэтыя тренды будуць толькі ўзмацняцца на карысць Украіны, тут няма іншых варыянтаў абсалютна. То бок, калі раней прасілі закрыць неба над Украінай, это фантастычна гучала, пабачыце пару месяцаў, пачнуць падымацца пытанні пра закрыццё украінскага неба, і сітуацыя з безнадзейнай стане такой дынамічнай, у тым ліку ў Беларусі. Рэжым гэта все адчувае. Яшчэ нядаўна ён падаваўся моцным і непахісным, а вельмі хутка пабачыце, што будзе падавацца як вось пясочны замак на балгарскім пляжы, які можа знесці ветрам абсалютна ў кожны момант. Так яно і бывае ў гісторыі. Падчас таго ж інтэрв'ю з Балкунцом мяне вот такая рашучая перакананасць Балкунца спачатку здзівіла, нават рэзанула датычна будучыні Лукашэнкі, а потым я разважыў. Ну, канешне, безумоўна, так яно і будзе. Я убежден, что Лукашенко будет наказан. Я в этом не сомневаюсь. Сколько бы он там еще не прожил, он и его старший сын Виктор будут наказаны с точки зрения и белорусского правосудия, и международного правосудия. Эти люди не уйдут от ответственности. И в этом я абсолютно убежден. И почему я так думаю? И все-таки, если мы проанализируем исторический опыт разных диктаторов, которые были в Европе, в том числе, они все заканчивали очень плохо. Их семьи заканчивали очень плохо. Сын Чаушеску вообще через пару лет скончался от цирроза печени и так далее. Поэтому судьба у этих людей, которые развязали войну против своего народа, она незавидная. Вся семья Лукашенко, включая самое главное его старшего сына Виктора, который несет непосредственное участие за репрессии в Беларуси, они должны иметь наказание с точки зрения истории, с точки зрения общества. И рано или поздно это наказание будет в отношении этих людей. И я уверен, что Лукашенко еще будет плакать как отец. Ну і паглядзіце на Лукашэнку, на гэтую нікчэмнасць. Кантролю над сілавікамі няма. Над міжнароднай палітыкай кантролю ніякага няма. Адыгрываецца на сваіх лукашанятах. Паглядзіце, як яны дэманструюць па тэлебачанні
як вот это цікавыя працэсы ўнутраныя, як збіраюцца разам кіраўнікі райвыканкамаў, там раёнаў Мінска, от якіх збіраюцца прызначаць, там намеснікі кіраўнікоў аблвыканкамаў, якіх строяць як піянераў, завярэнні з іх бяруць там і пагражаюць. Альбо вот гэтыя нарады ў Саўміне, дзе Лукашенко пагражае, як у старыя добрыя часы, што всіх там ператрахнёт і за карупцыю будзе сажаць і гэтак далей. Ну, это все так вот не вельмі сур'ёзна, канешне, ўжо глядзіцца выглядае. І, ну, нічога яму больш не застаецца магчымасцяў, як паказаць сваю ўладу, а толькі вот такім чынам вот это вот дэманстраваць у такой клоунскай манеры і рабіць іншыя дзікунскія проста ўчынкі, калгасныя, недальнабачныя, глупыя, як перайменаванне ліцэя БДУ. Рэальна вот была ў Беларусі навучальная установа сусветнага ўзроўня, прынамсі на гэтым школьным узроўні, так, ліцэй пры БДУ, выпускнікі працуюць у Тэслах, Фейсбуках, там паўсюль, дзе толькі можна. І взять, даць імя Фелікса Дзяржынскага, пра якога мы ў ліцэі вывучалі, што это быў чырвоны кат, пачынальнік чырвонага тэрору, ну, праяўляць такую недальнабачнасць, такую вот адкрытую помсту, это ж там вучылася ўнучка Лукашэнкі. Пасля 20-го года Коленька мусіў там вучыцца, но пабаяліся адправіць, таму што ж звычайная эліта навучаецца, і, канешне, Коленьку б крыўдзіць пачалі, казаць у вочы: Коленька, што ты на літару Г. Вось, пабаяліся. Ну і вырашылі так помсціць прэвентыўна, вырашылі знішчыць усё. Спорта не засталося. Ідзе чэмпіянат Еўропы па футболе, пераўтварылі там беларускі, ён і так быў так сабе беларускі футбол, усё пераўтварылі ў пасмешышча, всю краіну. Адну з самых важных краін на планеце Зямля. Дазвольце мне это заўважыць. З такім сур'ёзным патэнцыялам. Ператварылі ў нішто. Вот это клоуны, это калгаснікі, ў ментальным сэнсе, так? Хоць я лічу слова калгаснікі, оно ва ўсіх сэнсах кепскае. Таму што, ну, вось ёсць фермеры, фермерскія гаспадаркі ў Польшы, жывуць як каралі. Фермеры могуць сабе дазволіць больш за $100 000 машыну купіць і ездзіць, так? Вот такая работа гэта ў развітых краінах. А вот это все калгасныя гаспадаркі, вот это вот калгасныя ўклады, это калгасная клятая ўлада, якая давяла нас не толькі да катастрофы ва ўсіх сэнсах, так? Мы у кроку ад беды, ад ядравай правакацыі і гэтак далей, ад ганьбы, усе сусветныя ганьбы. Давялі ва ўсіх сэнсах і абсалютна ў матэрыяльным сэнсе, што ўсё ва ўпадку знаходзіцца, так, усё дэградуе, ўсё адстае. І яны хочуць тое добрае, што было, знішчыць. Ну, это ўжо гідра б'е сваімі канцавінамі перад канцом, не атрымаецца ў гэтых калгаснікаў, у гэтай нікчэмнай улады. Так працуюць механізмы, так тэхналогіі, што веру забіць у чалавека, веру, што нешта магчыма памяняць. А вот мне эту веру не трэба забіваць. Я бачу вот гэтыя глобальныя працэсы, што шалі вагаў зараз пачнуць схіляцца на бок Украіны, павінны былі ў 22-м годзе, ужо, пасля таго, як яны разбілі расейцаў на поўначы Украіны. У 23-м меліся, ну зараз вымушаная, няма іншых варыянтаў. І Беларусь занадта важная краіна, тэрыторыя, каб ёй не займацца. І вы пабачыце, што у любы момант гартуйце сілы, значыцца, адпачывайце, ці за мяжой, ці ў Беларусі. Не трэба там налягаць на бутэльку, фізічна трэба сябе трымаць у ясным розуме, значыцца, мазгі ў кубку сабраць па поўнай праграме. Это вельмі важна, так, таму што пачнуцца часы, а адзіны суб'ект, які зможа дзейнічаць, это беларускі народ, таленавіты беларускі народ. Ніхто нам не будзе тут, значыцца, імкнуцца моцна нас ратаваць, і трэба будзе нос паветры трымаць. Палітычныя вот этыя суб'екты, што за мяжой Беларусі. Самае важнае, што ўнутры. То, што за мяжой Беларусі, это все нікчэмнасць. Ну, прынамсі, тыя, што сябе легітымнымі называлі, это просто палітычныя імпатэнты. Цуд, які здзейсніць беларускі народ, вот што будзе, а працэсы яны абавязкова пачнуцца. І рыхтавацца трэба прямо зараз, двойкамі, тройкамі. Як бы не трэба сябе выкрываць, паказваць, так. Многа пра гэта размаўляць, но да гарачых часоў рыхтавацца неабходна. Таму што вот спецыяльна паехаў адпачнуць, таму што адчуваю, што будзе дынаміка, і што гэты проста рэжым это знясе.